вітанне, паважаныя гледачы раніцы з Белсат. У сярэдні сакавіка 2026 года телеканал CNN узарваў інфапрастору навіной. Пітер Ціль, галоўны венчурны капіталіст, заснавальнік PayPal і шэры кардынал IT-індустрыі, прыехаў у Рым, каб прачытаць лекцыі пра прышэсце антыхрыста. Раней рэжысёры серыяла «Паўднёвы парк» зрабілі з гэтага смешную мультыплікацыю пародыю, але вось цяпер Ватыкану стала не да жартаў. Правадыры каталіцтва нават мусілі выпусціць экстраны дакумент, куды ідзе чалавецтва, каб хоць неяк адмежавацца ад гэтага кібермесіянства. Таму што заходнім тэхналагічным мультимільярдэрам накшталт Ціля ўжо мала іх мільярдаў, ім мала лічбавага контроля, ім патрэбна свая рэлігія. Каго ж Пітер Ціль лічыць антыхрыстам? Не нейкую містычную пачвару. Антыхрыст для яго гэта сістэма ліберальнага сусветнага ўраду, якая абяцае мір цаной татальнага кантролю. Ціль называе агентамі антыхрыста так званых AI-дум-актывістаў, якія выступаюць за абмежаванне штучнага інтэлекта. Напрыклад, Элізера Юткоўскага ці Ніка Бострыма. Да іх ён дадае нават экалагічную актывістку Грету Тунберг. Чаму? Таму што са страху перад экакатастрофай ці бунтам машын усе яны патрабуюць узмацнення сусветнай улады і бюракратыі. Яшчэ вельмі даўно Ціль заявіў: «Я больш не веру, што свабода і дэмакратыя сумяшчальныя. А зараз жа вырашыў, што раз дэмакратыя пракладае шлях антыхрысту і глобалізму, значыць тую дэмакратыю і правы чалавека трэба дэмантаваць. І дэмантаваць першымі. А прапанаваць замест іх патрэбна тэхнакратычную манархію». Знаёмцеся. Неафеадалізм або цёмнае асветніцтва, або неарэакцыя. Стыў Бэннан, Кёрціс Ярвін, Нік Ленд – гэта тыя мысляры захаду, да якіх прыслухоўваецца Ціль. Яны сцвярджаюць, што грамадзянская супольнасць, роўнасць, вяршэнства права – гэта пухліны, якія забіваюць чалавецтва. Дэмакратыя – гэта памылка эвалюцыі. Усе краіны трэба ператварыць у карпорацыі, на іх чале паставіць звышбагатых генеральных дырэктароў. Бо нібыта толькі гэтая вузкая звышплутакратыя здольная ўтаймаваць свет сваёй жалезнай рукой. Беларусы добра ведаюць, што такое нязменны кіраўнік. Але самыя паспяховыя айцішнікі ў ЗША, а значыць і ў свеце, яны зараз мараць аб абсалютызме тэхнамільярдэраў. Вы думаеце, гэта чарговая інтэрнэт-фантазія? Не. Гэтая філасофія ўжо рэалізуецца. Нядаўна Financial Times выбухнула маніфестам аргенцінскага прэзідэнта Хаўера Мілея. Ён прапанаваў даць нейрасеткам юрыдычны статус нечалавечай карпорацыі. Аўтаномныя алгарытмы атрымаюць статус прадпрымальнікаў з поўнымі юрыдычнымі правамі і з абмежаванай адказнасцю. Чалавек-акцыянер больш не нясе адказнасць за катастрофу, калі яго робот ці AI-агент выкліча мільярдную памылку на рынку. Пакуль Еўропа намагаецца загнаць нейрасеткі ў юрыдычныя межы, амерыканскія тэхнаалігархі будуюць сабе крэпасць, дзе алгарытмы, якія пазбаўленыя трыбуналаў і судоў, вучацца акумуляваць неабмежаваныя грошы, ствараецца сістэма запраграмаванай безадказнасці. Ціль сцвярджае, што баіцца ўсебачнага кантролю і сусветнага ўраду. А як жа ён ратуе ад гэтага свет? А проста, заснаваўшы разам з Алексам Карпам кампанію «Палантир», самую магутную прыватную выведвальную нейрасетку ў свеце, вачыма якой сёння глядзяць спецслужбы Мі-6 і Пентагон. Эпічная лютасць у Іране, апоўначны молат у Венесуэле, ліквідаваныя Хаміней і захоп Мадура – гэта не перамога палітыкаў, гэта «Палантир». Цэнтральная нервовая сістэма ваеннай машыны Амерыкі, тое, што будаваў і працягвае будаваць Ціль. Працягвае з разлікам, што сам і будзе кантраляваць гэтага звера. Ён стварае інструмент для антыхрыста, каб змагацца з ім жа. Тэхналогіі Крэмневай даліны – гэта больш не эканоміка. Сёння гэта поле ідэалагічнага манапалізму. Парадокс Пітера Ціля ў тым, што ён жорстка крытыкуе сістэму за таталітарны кантроль, але пры гэтым сам стварае вайсковы штучны інтэлект, каб перахапіць глобальнае кіраванне. А каб застрахаваць сябе ад міжнародных судоў, ужо цяпер легалізуе беспакаранасць і скідвае юрыдычную адказнасць на самі алгарытмы, выкарыстоўваючы такія краіны-пясочніцы, як Аргенціна. І гэта не тэорыя змовы, гэта базавая бізнес-стратэгія эпохі постдэмакратыі. Беларусы маюць унікальны вопыт супраціву зямным аўтарытарным рэжымам. Але мы ўваходзім у свет іншай дыктатуры, алгарытмічнай, дзе манапалізуюцца нашы рашэнні, наш трафік, наша ўвага. Адказ на гэты выклік – гэта ваш кагнітыўны суверэнітэт. Дбайце пра сваё інфармацыйнае асяроддзе. Кіруйце ўласнымі дадзенымі, абараняйце сваю ментальную аўтаномію ад маркетынгу тэхнакарпарацый. Сапраўднае вызваленне ў 21 стагоддзі пачынаецца ў вас у галаве.